І на ўсіх гэтых здымках налепкі з украінскімі надпісамі, але да іх вытворчасці ёсць пытанне. Вось гэтыя наклейкі, якія маюць даказаць, што гэта украінскі дрон. Яны не такія, як в арыгінале. Арыгінальныя украінскія наклейкі, яны не адклеиваюцца, нават пасля збіцця дрона. Пасля таго, як он пролетіць сотні кіламетраў, яго расейцы саб'юць на сваёй тэрыторыі, наклейкі не адклеиваюцца. Дрон, які ўпаў на вуліцы Матусевіча 72 ў Менску, мае адклееныя наклейкі. Чаму ж следчы камітэт хоча зацята выдаць БПЛА за украінскі? В апошнія дні адбылося 2 парушэнні паветранай прасторы Літоўскай рэспублікі дронамі з тэрыторыі Беларусі. І на гэтым фоне патрэбная была вось гэтая фейкавая аперацыя, каб паказаць: глядзіце, дрон, які ўпаў на Менск, это украінскі дрон. А значыць, магчыма, і тыя дроны, которые залетелі в Літву, іх жа не знайшлі, так? Гэта таксама, хутчэй за ўсё, украінскія дроны. Да таго ж дзіўна, што сілы паветранай абароны далі дрону даляцець да густанаселенага Менску, хаця да яго ад украінскай мяжы больш за 300 кіламетраў.